Лілія Владзіміровна Трохалева нарадзілася 15 жніўня 1925 года ў вёсцы Дабрынёва Мінскай вобласці ў сям'і настаўнікаў. Маляваць дзяўчынка пачала ў 4 гады, а ў 8гадовым узросце ўпершыню прадставіла свае работы на школьнай выставе. Вайна не дазволіла атрымаць ёй дыплом мастака. Пазней яе назавуць самай вядомай самадзейнай мастачкай Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. У 1941 годзе Лілія скончыла 7 класаў. Працавала піянерважатай, пасля загадвала хатай чытальні. У 1948 годзе з'ехала далёка на ўсход, на востраў Сахалін. Там выйшла замуж і разам з сям'ёю у 1953 годзе прыехала ў Смаргонь. З гэтага часу ўсё яе жыццё было звязана з нашым горадам. З 1964 года і да 1980 года Лілія Владзіміровна адпрацавала сакратаром-машыністкай у сярэдняй школе номер 1 горада Смаргоні. Пэўны час у школе яна кіравала драматычным гуртком. У 1962 годзе пачалася бесперапынная творчая праца самадзейнай мастачкі, вынікі якой аказаліся бліскучымі. У 1972 годзе Лілія Владзіміровна удзельнічала ў выставе, прысвечанай 50годдзю ўтварэння Саюза Савецкіх Сацыялістычных Рэспублік у Мінску. Потым яе работы экспанаваліся на ўсесаюзнай выставе самадзейнай мастацкай творчасці «Слава працы» ў Маскве. Некаторыя пасля гэтага паказаны за мяжой. Карціны смаргонскай мастачкі ёсць і ў тэатры імя Вахтангава. Лілію Владзіміровну ў міжнародны год жанчыны запрасілі ў Маскву. Яна ўзяла 3 свае работы. 2 «Асенняе поле» і «Лён цвіце» падарыла выставе дасягненняў народнай гаспадаркі. 3-ю работу «Захад у сасновым бары» перадала Васілю Ланавому падчас сустрэчы з артыстамі тэатра.